Добрый день, паважанае спадарства. З вами Радио Свобода, пражскі акцент. Я Юрий Дракахруст и мои коллеги, палітычны аглядальнік Радио Свобода Віталь Цыганкоў. Віталь, прывітанне. Прывітанне. А таксама палітолагі Артём Шрайбман. Артём, прывітанне. И Евген Пригерман. Евген, добрый вечер. Прывітанне. Спадарства, я хочу прапанаваць вам тэму, тую, якая вынесена ў загаловак нашай гутаркі. Гэта як і пра што можна дамовіцца з Александром Лукашенко. Ну, я не буду падрабязна описывать тую ситуацию, в якой зараз знаходзіцца Беларусь. Учора прайшлі шматтысячныя акцыі у Менску, Гомелі, Горадні. З іншага боку, міністр обороны Хрэнец прыгразіў ужыць войска супраць пратэстоўцаў. Оно уже часткова было ўжытае, яны прынамсі взяли под ахову Стэлу. Таксама мы бачили з вами, так бы мовіць, полет Валькірии нашей самой галоўнай с автоматом. Вот. Акрамя таго, ужо сёння пачаліся рэпрэсіі супраць координацыйнай рады. Затрыманыя Кавалькова и Дылеўскі, на завтра выкликаны Латушка и Алексеевич. На фоне этого в пэўным сэнсе обвастрения палітычнай конфронтации Артём Шрайбман публиковал артикул про тое, ну а як бы все ж таки этот кризис мог бы быть вырашены, скажем так, в ничью. Не перамогай одного и не перамогай другого боку. Артём, калі можно так штрых-пунктирно, вы могли б выкласці як бы по терминах и по сутности, по формуле, як вам это уяўляется? Вы там сами написали, что да, это фантастычны вариант, але як бы, а іншае что, менш фантастычнае. Так что якія контуры гэтай вашей, ну, назовем, фантазии? Самый главный его, мне кажется, особенность в том, что это не про сейчас. И на ваш вопрос, о чем можно вести диалог сейчас с Лукашенко, ни о чем. Сейчас он не в настроении, не в состоянии вести диалог, и не настроен его вести, это, по-моему, абсолютно очевидно. Текст про то, как может выглядеть дорожная карта выхода из кризиса, когда он достигнет той фазы, и если он достигнет той фазы, когда у Лукашенко созреет такая воля. У Лукашенко или того, кто будет вокруг него уже не настолько бесхребетным, как сейчас, тоже возможно. И если очень коротко, то это что-то похожее на круглый стол. Это переговоры двух оппонирующих сторон, Координационного совета, вернее его президиума с одной стороны, как единственного, обладающего хоть какой-то представительностью, легитимностью органа оппозиции, можно сказать, и Александра Лукашенко или его полномочных представителей с другой, как я считаю, новой конституции в первую очередь, которая бы устранила пост президента как главное препятствие вообще или пост просто полновластного президента как препятствие к развитию, потому что важно, мне кажется, дать той стороне власти ощущение, что они не сдают страну врагам, а что они переформатируют страну в какое-то коллективное правление, где и у них есть шанс снова вернуть власть при победе на демократических выборах. И путь к этому, для того, чтобы этот путь был наименее, скажем так, проблемным, я считаю, что нужно его проводить внутри сегодняшней Конституции, насколько это возможно, то есть не отменять ее волевым решением, не переучреждать Республику Беларусь, не собирать учредительное собрание, не распускать сегодняшние органы власти, а поменять Конституцию референдумом и, соответственно, по новой Конституции уже провести выборы. Я считаю, что для того, что между сторонами существует глубокое недоверие и взаимное непризнание легитимности, и мне кажется, оно будет только углубляться, они не обойдутся без посредников и медиаторов, которые бы скрепили своими подписями и авторитетом их договоренности. А тут соблюдение договоренностей пошаговое будет принципиальным, потому что соблазн обмануть будет огромным.
И я долго думал, там, кто может быть такими посредниками, и из разных причин отбросил внешних, мы можем об этом поговорить, внешних игроков. А внутри страны, к сожалению, у нас не осталось практически институтов, которые были бы не просто не аффилированными со сторонами, но и не воспринимались бы таковыми каждой стороной. И единственное, к чему я пришел, это церкви. Я могу долго объяснять, почему я решил там предложить коллективного такого посредника из 5 церквей, а не из одной какой-нибудь. Но вот я думаю, что это единственный непровальный путь посредничества. Повторюсь, это не про сегодня. Это не про сегодняшнего Лукашенко, это не про сегодняшнюю оппозицию, это не про сегодняшнюю Беларусь. Віталь, вот у меня якраз до вас пытанне про вот это апошнюю тэзу Артёма, не про тое, что як бы мае он рацыю, не мае, рэалістычна, нерэалістычна, а вот як бы по тэрмінах. Бо сітуацыя, як і он сам прызнаў, зараз абсалютна канфронтацыйная, як бы ніхто здавацца не збіраецца, асабліва ўлада. Улада, вот, напрыклад, намеснік кіраўніка адміністрацыі Андрей Кунцевич напісаў у Фейсбуку, какие перамовы, з кім перамовы. Координаційнай раду трэба сажаць турму. Вот як бы пазіцыя такая. Але на ваш погляд, вот як хутка гэта можа все ж таки та сітуацыя, калі прапановы Артёма могуць стаць прынамсі актуальнымі, як бы наколькі шмат павінна яшчэ прайграць улада для таго, каб яна пагадзілася на гэта. Ці, я не ведаю, можа вуліца прайграць, але калі як бы прайграе апазіцыя, то это таксама пытанне, які сэнс уладзе весці перамовы? Конечно, такі варыянт нават не разглядаецца, калі апазіцыя пагоршыць свае, скажем, сітуацыю ад таго, што ёсць зараз, то тым больш да ўлады ніякія ідэі наконт перамоваў ды дыялога не дойдуць, яна толькі будзе в той ці іншай ступені то, што зараз называюць закатваць в асфальт, то, што застанецца ці засталося жывое. На гэты конт, здаецца, вялікіх сумневаў няма. Але в любым выпадку, наколькі рэалістычны там будзем яшчэ абмяркоўваць сцэнар ці ідэя Артёма, я думаю, в любым выпадку трэба станоўча ацэніць саму ідэю такога дыялога, паколькі, па-першае, трэба, каб яна в публічнай прасторы абмяркоўвалась, трэба, каб улада ведала, што такія прапановы ёсць, вылучаюцца, што не толькі людзі, якія па натуральных, зразумелых і аб'ектыўных прычынах хочуць, каб Лукашенко сидзеў у турме, і для этого сапраўды шмат прычын такого хацець, но есть людзі, якія разумеюць, што з такой прапановай наўрад ці ён адразу пагадзіцца, і трэба прапаноўваць яму нейкі варыянт дыялога. То бок, я думаю, акрамя, так сказаць, нашых палітолагаў, публіцыстаў, зараз, безумоўна, яны прапаноўваюцца і на нейкім дыпламатычным, міжнародным узроўні, штосьці мы здагадваемся, штосьці мы не ведаем. І натуральна, што вот такая менавіта ідэя пра патэнцыйнае нейкае замірэнне на выгадных ці па магчымасці прымальных для абодвух бакоў умовах, яна весь час павінна быць паветры, павінна прапаноўвацца Лукашэнку. Вы, Юрый, спыталі, на колькі яшчэ Лукашенко можа саступіць, аслабіць свае пазіцыі, калі ён пачне задумацца пра такую сітуацыю. Мне уражанне, можа быць, памылковае з яго, скажем, знаёмства з яго палітычным стылем, што гэта з ім можа, в прынцыпе, ніколі не здарыцца з самім як чалавекам. А это только здарыцца, калі сапраўды, як Артём ужо так сказаў, намекнуў, калі в яго атачэнні створыцца такая сітуацыя, калі проста яго не будзе свайго іншага выхада. То бок, вывучаючы чыста псіхалагічна гэтага чалавека, мы бачым, што гэта не зусім чалавек дыялога, і які б не былі ситуации, памятаеце, ён бывала саступал, ён вызваляў палітвязняў, ён шоў на нейкія, скажем, перамовы з захадам, ён мяняў свае пазіцыі, но гэта все не тычылася, в прынцыпе, яго непасрэдна ўлады. Таму сітуацыя унікальная, і як ён будзе, то есть мы все думаем, што разумеем, як ён будзе рэагаваць, але ніхто не гарантуе, што ў гэты раз ён адрэагуе зусім па-іншаму. Сапраўды, па нейкіх прычынах можа быць пойдзена гэтай перамовы назло всему свайму характару, всяму папярэдняму бэкграунду і палітыцы. То бок гэта можа адбыцца толькі, калі его сапраўды пазіцыі настолькі аслабеюць, настолькі ён гэта зразумее, і настолькі ему дадуць гэта зразумець далёкія і блізкія да яго моцныя палітычныя сілы, што ён, магчыма, і пойдзе на такія перамовы.
Євген, а як ви лічите? От бачите, ваша любимая тема диалогу, про якую вы в нашей минулой передаче сказали, что все вроде гамон, а вот оказалось, что все-таки она всплыла в дадзеном выпадку в особе Артема Шрайбмана. Так вот, на ваш погляд, в якой ситуации вот она будет реалистичной? Коли Лукашенко, скажем, будет проигрывать эту гульню, и вот как бы ён на это пойдзе, тому что зразумее, что далей он проиграе ввогуле все, а так что-то як бы на самом як бы концы яшчэ штосьці утрымліваючы ён можа, ці ён можа на это пайсці в адваротным выпадку. Ну вот в принципе гучалі нейкія пэўныя аналогіі з 1905 годам, калі царь в принципе разгроміў революцию, а потом издал манифест 17 кастрычніка. Як казаў Вітте, спачатку умиротворения, потом реформы. Вот якой, на ваш погляд, вариант больш як бы верагодны перамоваў, калі Лукашенко будет проигрывать, ці когда он будет выигрывать, ці ўжо выйграе? Ведаеце, калі зусім шчыра, то мне насамрэч дастаткова цяжка зараз каментаваць вось тое, што напісаў і сказаў Артём, і тое, што сказаў Віталь у нейкім такім спакойным рэчышчы, без муцюкоў, і каб не пакрыўдзіць ні аднаго, ні іншага. Просто, ведаеце, пытанне тут нават не да Артёма, не да Віталя, хаця яны былі якраз такі тыя, хто, калі я казаў пра дыялог, калі гэта яшчэ не было модна, да, і калі яшчэ не было крыві, калі мы фактычна яшчэ маглі выруліць без асаблівых стратаў у плане незалежнасці, а сёння я лічу, што мы ўжо вельмі шмат абмежавалі пасля вось тых выходных сваю незалежнасці, вось гэтага першага тэлефоннага званка Лукашэнкі Пуціну, гэтую сваю незалежнасць, прынамсі у міжнародных дачыненнях, мы ўжо страцілі магчымасць. Сёння ўжо 5-й адбыўся. Ну вось, а сёння ўжо 5-й адбыўся. І учора мы пабачылі гэты увогуле фантазмагорычныя маскі-шоу, якія яшчэ толькі дадаюць да таго. Так вось, я толькі магу здзіўляцца і канкрэтным вось маім суразмоўцам і шмат якім іншым, хто тады здзекліва і агрэсіўна каментаваў той мой артыкул, і фактычна акрамя шаноўнага Юрыя Дракахруста ніхто нават і не паспрабаваў нармальна яго асэнсаваць. А тут раптам, бачыце, вось калі Віталь Цыганкоў, тады я нават зараз пераглядзеў, пісаў, што як бы дыялог гэта ж прапанова проста суступіць, гэта ж добровольна здацца, вось на мове арыгіналу, да? Тут уже нават Віталь Цыганкоў, бачыце, кажа, што вельмі такая добрая патрэбная прапанова. Так дзе ж, панове, нашы эліты мы ўсе былі? Я кажу, у той момант, калі гэта трэба было пачынаць. Але калі цяпер ужо мы ўсё ж таки жывем у тых рэаліях, у якіх жывем, і то бок наша дурасць і дурасць нашых элітаў з абодвух бакоў, гэта наша праблема, якую мы, напэўна, і заслугоўваем. Але вось у тых умовах, у якіх мы сёння знаходзімся, ну сапраўды, які дыялог? Пра што? Коля Лукашенко бегае у уніформе спецназаўскай, дыялог хочаце весці. Які координацыйны совет? Координацыйны совет конкретно называется координацыйны совет по перадаче улады. Хотя, конечно, Артём падкрэслівае, што гэта на перспектыву нейкая ідэя, але ад таго яна становіцца для мяне яшчэ больш нейкай дзіцячай, калі ўжо хочаце так. Таму што, зноў ж такі, а што замінала рабіць гэта, калі гэта яшчэ было магчыма без стратаў. А сёння мы гэтыя страты панеслі, нічога не астаецца. Так, конечно, у выніку дыялог, але у якім стане краіна будзе ў той момант, калі бакі асэнсуюць гэты дыялог, я не ведаю. Так, яна хутчэй за ўсё будзе называцца суверэннай Беларусю яшчэ, але наколькі мы тут будзем прымаць рашэнне, я таксама не ведаю. Якім выглядзе будзе прысутнічаць тут расійская падтрымка, таксама невядома. Таму вось калі гэтыя фактары стануць вядомымі, калі супакоіцца сітуацыя, зразумела, што сёння нават дыялогу пра тое, каб спыніць насілля і гвалт не можа быць. Але калі гэта ўсё спыніцца, ну вось тады будзем разважаць, наколькі гэта магчыма. Канешне, дыялог заўсёды лепш, чым яго адсутнасць, гэта пытанняў няма. Евген, но все-таки и про то ваше знакомитый артикул, после этого я робил з вами интервью, и я серед інших, вы цитуете, уже писал свою реакцию, але мы з вами зробили на свободе тогда интервью, и ще спочатку Юрий, потом я, но все-таки сенс гэтага артикула был тым, что, ну, скажем, не высовывайтесь, а то будзе горш. Но хіба не так? Які дыялог тады вы прапановалі? Пачыналась выбарчая кампанія. Сэнс вашего артыкула был, что не трэба, скажем так, высовываться супраць улады вельмі рэзка, бо мы все страцім.
Я что-нибудь не так его зразумеў, той артыкул? Ну, вы, як мне падаецца, увогуле нічога не зразумелі, ні тады, ні зараз, хутчэй за ўсё, не ўсё разумееце. Сэнс быў у тым, што калі вы ведаеце, што па суседству з вами жыве звер, то калі вы хочаце, канешне, праверыць яго звярыны аскал, то калі ласка, але просто правярайце самі. Вось вы апынуліся, на вялікі жаль, там у гэтай мясарубцы, так, у гэтых абсалютна нечалавечых умовах, якія сталіся. Але разам з тым мы пацягнулі яшчэ незалежнасць краіны. Таму сэнс майго артыкулу быў у тым, што трэба і аднаму боку, і іншаму. Я, дарэчы, абмяркоўваю гэта дастаткова дэталёва з Юрыем Беркахрустам. Трэба супакоіцца, і нават калі вы разумееце, што гэта звер, ну то няма ніякага сэнсу лезці яму як бы упасть, а трэба знайсці магчымасць, каб прынамсі краіну зберагчы. Вось вам і ўвесь сэнс. А цяпер вы і звера пыталіся ў чымсьці пераканаць, а это магчыма? Гэта такім же чынам магчыма, як і ўсё тое, што мы сёння абмяркоўваем. Але калі звер ёсць, ён ёсць. І чалавека якраз таки ад звера адрознівае магчымасць думаць. І калі мы разумеем, што звер будзе кусацца, так, то трэба неяк гэта браць разлік, што вязні Освенцима альбо дзеці хаты не вінаватыя в тым, што іх закінулі в огонь, самі вінаватыя. Ну, бачыце, Віталій, я кажу, што вы нават і сёння не разумееце вось гэтага. А я могу сказать, что вы не разумеете. На вялікі жаль пабывалі там, дзе вы пабывалі. Таму што тое, што вы зараз кажаце, ніякім чынам не адрозніваецца ад таго, што як бы кажа Артём. Нічога не змянілася, толькі ўсе яшчэ лепш бачылі, што значыць жыць у такіх умовах аўтарытарнай турмы. Вось і ўсё. Артём, и вам слово. Ну, я думаю, что критика Жени немножко мимо, потому что, если мы вспомним, Женя, твой текст, то он был про то, что не нужно на друг друга кричать, нужно быть спокойнее, нужно иметь сдержанность, но ты не говорил, о чем надо вести диалог. А отличие наших с тобой текстов в том, что я в этой ситуации, в которой мы сейчас находимся, излагаю конкретно предмет, о чем надо вести диалог, о транзите власти. И описываю дорожную карту. Твой текст очень подробно и грамотно объяснял опасности и риски, но о чем вести диалог? Кто должен вести этот диалог? Ты не говорил, поэтому вот намек на то, что я же вас предупреждал, он мимо. Мы говорим о абсолютно разных вещах. Твой текст был про «давайте не хамить», мой текст про «как обустроить транзит власти». Поэтому я абсолютно разделяю и разделял тогда, я тебе об этом писал, и в своей критике писал твой призыв, но как и тогда, так и сейчас я могу констатировать, что власть и тогда не была готова и настроена на какой-то диалог, и сейчас она не готова и не настроена ни на какой диалог, в то время как вторая сторона, которая и тогда была готова к диалогу, но она была вообще, ее никто даже замечать не собирался, и никогда сторона оппозиции не декларировала вот так, что всерьез, что мы хотим свергнуть власть военным путем каким-то. Всегда оппозиция выступала с позиции какого-то цивилизованного, мирного, легального транзита, мирных акций и так далее. Не сегодня представители оппозиции, которые имеют голос, то есть Координационный совет, ни слова не говорит про какой-то радикализм. То есть я понимаю желание быть нейтральным. Я сам стараюсь всегда им быть. Но нужно понимать, что и тогда, и сейчас основное препятствие к диалогу лежит на стороне власти. Но тогда нам не было диалога в принципе о чем вести. Сейчас хотя бы есть повестка. И поэтому мы с тобой находимся, наши с тобой тексты, они, мне кажется, в разных тематических измерениях. Поэтому я не вижу смысла здесь меряться тем, кто раньше что увидел. Мы говорим об абсолютно разных вещах. Евген, вот у меня до вас питание. Памятаете, Лукашенко певний час тому, коли вот говорил про Андижан, там, и принамсі про своего сябра, як он сказал, Рахмона, который в 90-е годы, як ізноў жа Лукашенко сказал, бегал з автоматом. Ну і сапраўды там быў вельмі крывавы, жорсткі узброены канфлікт, якой Рахмон узначальваў адзін з бакоў, але тады гэты канфлікт, прычым это была натуральная грамадзянская вайна, там тысячи людей загінулі, таксама былі зверствы, але ўрэшце рэшт ён скончыўся пагадненнем. Ён скончыўся пагадненнем, пэўным падзелам улады, потым, правда, Рахмон, так сказаць, сваіх партнераў па перамовах кінуў і фактычна усталяваў абсалютна аўтарытарную сістэму, але вот момант перамоваў паміж натуральнымі ворагамі ў грамадзянскай вайне, якія адзін аднаго бачылі в прорезь аўтамата. Тым не менш, таджыкі, ну вот як бы не еўрапейцы, тады дамовіліся. Вот Беларусь, и причем домовились они про то, как они будут любить, поважать и не чапать Рахмона, а фактично про подел улады. Тады там важные полевые командиры
камандзіры другога боку, яны занялі нейкія ўрадавыя пасады і гэтак далей. Вы не лічыце, што ў Беларусі магчыма вот менавіта об этом нейкі дыалог? Ну, пра што ўласна і Артём напісаў? Так, Юра, я ж і кажу, я з красавіка менавіта пра гэта і лічыў. Калі, зноў ж такі, нехта не зразумеў, я тут ніякім чынам не мерусь ніхто першы, ніхто апошні, я просто канстатую факт. У нас праблема ў тым, што ў краіне няма як бы паўнавартаснай нацыянальнай эліты. І вось тое, што я намагаўся данесці, можа там не зусім зразумела ўсім формуламі тады у тым тэксце, гэта было фактычна заклік да тых людзей, якія прэтэндуюць на тое, каб быць элітамі з абодвух бакоў, просто пра гэта задумвацца. Тут не трэба было прапаноўваць ніякіх дарожных мапаў, тым больш, што яны ўсё роўна не маюць ніякага сэнсу, у тым ліку і тое, што зараз Артём прапанаваў. Мае сэнс зразумець праблему, яе трэба прыняць. Так вось сёння мы яе прынимаем толькі з-за таго, што ў нас ужо загінулі людзі, кроў ёсць, ну і ўсе астатнія гэтыя наступствы, так? Таму мы гэта нарэшце зразумелі. Але фактычна і тады і сёння, канешне, гаворка мусіць ісці пра тое, што калі ёсць бакі, для каго яшчэ там нейкія астаткі суверэнітэту гэта каштоўнасць, і мы мусім за яе біцца, то, канешне, на іх узроўні мусіць весціся дыскусія, і як варыянт гэта мусіць прывесці калісьці да таго, што ў нас, ну, хутчэй за ўсё, праз парламент можа скласціся сітуацыя, калі будуць там рэпрэзентатыўныя палітычныя сілы. І гэта будзе адзіная магчымасць дзеля таго, каб, па-першае, увесь гэты палітычны пар выбухваў менавіта там, а не на вуліцах і не праз гвалт, а па-другое, каб праз канстытуцыйныя парламентарскія механізмы фармаваліся розныя органы ўлады. Зразумела, што гэта ёсць самы натуральны прадмет дагавору ці перамоваў. Але да гэтага трэба прыйсці, і мы не прыйшлі гэта праз нармальнае функцыянаванне нацыянальных элітаў. Як мы цяпер прыйдзем, калі пралілася кроў і можа праліцца яшчэ больш, я пакуль не ведаю. Ну, Евген, я тут вам крышечку запярэчу. Вот калі казаць пра і Таджикистан, і пра, скажем, круглы стол у 89 годзе ў Польшы, ён адбываўся не такім чынам, што як бы прадстаўнікі апазіцыі проста прыводзілі нейкія аргументы уладзе разумныя, і тая казала: да, блин, какие вы разумныя, вот трэба вам пайсці насустрач. Яны шлі насустрач палітычнай сіле, тым пагрозам, якія неслі ім іх суразмоўцы па кругламу сталу. Калі б, умоўна кажучы, за суразмоўцамі Рахмона не былі штыкі, то он бы з імі і не размаўляў бы. Юры, выдатна разумею, якія штыкі сёння за мірнымі пратэстоўцамі? Ну, а якія штыкі? Штыкі, не штыкі, но ёсць страйкі, ёсць тысячы людзей на вуліцах, ну, уладзе это не падабаецца. Не, так, конечно, не падабаецца, але ўлада нават на гэты момант не выкарыставала не тое, што ўвесь, нават большую частку таго арсеналу, які яна можа выкарыстаць. І больш за тое, як было абсалютна відавочна ўсім, хто да гэтага прыглядаўся, улада, калі патрэбна будзе, паедзе да Владимира Владимировича Путина, уладу, вось канкрэтна Александра Лукашенко, і папросіць: прывезіце мне, нават калі патрэбна будзе войскі, а вось што будзем рабіць пасля таго, як з дапамогай расійскіх войскаў тут усё прыдушым, ну, гэта ўлада будзе думаць пазней, там што гэта аўтарытарная ўлада, для якой самае галоўнае так ці інакш застацца вось у гэтай самой уладзе. Таму вось вам і адрозненне ад усіх гэтых таджикістанскіх і іншых прыкладаў. Я ведаю, што шмат у гісторыі было прыкладаў паспяховых і не, але у нас вось тая картына, тая сітуацыя, якая ёсць, і на вялікі жаль, ці мы ад яе штурхоўваемся, ці не. Евген, координаційная рада, ці, ну, скажем, все люди по гэты бок только и робят, что робят самые такие мирные, спокойные, компромиссные, диалоговые заявы. Вось, и в той ситуации, в гэтай, тыдзень назад и зараз, ну, улада их игноруе. Ну, вот як вы тады уяўляеце, чым яшчэ яны недастаткова, ну, скажем, отдали свою приверженность до диалогу, что они еще могут зрабіць, калі все равно улада их игноруе? Что не так? Да. Віталь, разумееце, палітыка, тым больш што аўтарытарная, гэта не ў краму схадзіць і сказаць, што ў мяне ёсць грошы, і таму я прэтэндую ці патрабую нейкі добрай якасці там тавар. Вось літаральна так гучаць шмат якія пазіцыі, у тым ліку, што і вы агучваеце у романтычным такім сэнсе. Аўтарытарная палітыка гэта там, дзе могуць забіць вельмі хутка за тое, што вы прэтэндуеце на гэту самую палітыку. І таму адзіная магчымасць дзеля таго, каб не праходзіць вось праз такія жэрсці, нават які мы ўжо пабачылі тут, гэта было нейкім чынам пачаць
прызнаваць прынамсі з абодвух бакоў, да чаго я заклікаў у свой час, прызнаваць, што нам сапраўды патрэбныя перамовы, а не смяяцца з гэтых прапановаў і крычаць, што калі Прыгерман заклікае да дыялогу, то гэта там нейкі прадстаўнік уладаў, што вы шмат хто яшчэ іншы рабілі. Я не кажу, што гэта цудоўным бачынам нас прывяло тут да дэмакратыі і дыялогу вельмі хутка, не. Але прынамсі апошнія 5-6 гадоў быў працэс, скажем там, па той жа знешняй палітыцы, дзе мы ўбачылі, што людзі так могуць нават з самых розных бакоў прыйсці і пагадзіцца пра тое, што ёсць пэўныя каштоўнасці і пэўныя патрэбы аб'ектыўныя для нашай знешняй палітыкі. І быў фактычны кансэнсус знешнепалітычны. Зразумела, што як толькі мы перакрочылі вось гэту лінію ўнутранага супрацьстаяння, то ўсё гэта адышло, таму што для Александра Лукашэнкі важна ў першую чаргу пратрымацца там, дзе ён знаходзіцца. Усе іншыя разлікі зыходзяць на іншы план. Але ж, як яшчэ раз кажу, іншы ж бок таксама не прыняў вось гэтых аргументаў. Нават не было нейкага разумення патрэбнасці. Усе спадзяваліся, што зараз мы пакажам, якая ў нас моц і нейкім цудам улада просто расхістаецца і разбяжыцца. Вось так не атрымліваецца. Віталь, ну вот да тых прыкладаў, якія я ўсё ж таки прыгадаў, яны вельмі розныя, і геаграфічныя, і гістарычна, але тым не менш ёсць пэўнае падабенства. Это Таджикистан і Польша. Вот як, на ваш погляд, ці можа другі бок, так бы мовіць, неўладны бок, прад'явіць такую сілу, такой ціск, які, ну, ўсё ж таки прымусіў не вот як бы готовность до дыялогу, про якую казаў Евген, а силу той ці іншай форме. Ну, сила это не абавязкова як бы там штыкі, але нейкая сила. Вот. Можа другі бок прад'явіць такую силу? Я все-таки лічу, што і замежныя фактары вельмі важны былі і там, і у нас, і калі все-таки ну, в нашем выпадку наш бок може представить толькі сапраўды мирные протесты и в самом, скажем, оптимистичном варианте страйки, то менавіта, напрыклад, той же Польши, ну, будем признавать, это здарылось в 89-м годзе, калі уже была Горбачевская перестройка, калі поляки разумели, что СССР не ведзе танки. Так? Хотя солидарность існавала там спачатку 80-х, нічога этого не было, все гэтые 9 гадоў, там спачатку просто змагання, потым военного становішча. Калі СССР стал ослабляться, то стало магчымым круглы стол у Польши. Вось. І в дадзеным выпадку, сапраўды, мне здаецца, калі б нейкія замежныя гульцы, актары, як зараз кажуць, маглі б дамовіцца пра тое, што, ну, скажем, яны маюць нейкую супольную пазіцыю, хотя Артем в своем артикуле все-таки отдал перевагу белорусским церквам в якости посередников, но мне здаецца все-таки, что вариант, что замежные посередники могут добиться некого консенсуса и не тягнуть ковдру на себе, ён яшчэ магчымы. Мы маем той же молдовский вариант, мы маем в пэўным сэнсе нават и Армению, трошки подобную ситуацию, калі ни у кого не выкликала пярэчня армянская революция. Вось. И при гэтым варианте, мне здаецца, могут скласціся спрыяльныя умовы да беларускага дыялогу унутранага. Артем, ну а вот як вы оцениваете магчымасць этой ці пасярэдніцтва, ці ўвогуле дамоўленасці праз голову? Вот недавно выйшаў артыкул Карла Більта, былога міністра замежных справаў Швеции, які просто прямым текстом написал в таким геополитичном як бы стиле реалполитик, что надо домовиться с русскими на армянский вариант для Беларуси, Лукашенко прибрать, але загарантаваць з боку захаду, так сказать, что Беларусь не зрушится ни на миллиметр в своим как бы геополитичном становішчы, нават хай там эти войсковые объекты застанутся. Вот. Наколькі это реально, что вот такой вот дил, такая сделка, как-то по апошнім заявам, напрыклад, Лаврова, это не вынікае, хотя кто ведае. Ну и это не вынікае з таго, что там наконт танкаў пакуль невядома, но то, что команда российских пиарщиков, российских пропагандистов уже приехала, они уже працуюць. Вот. Але тым не менш, вот такая сделка, магчыма, над головой Беларуси, магчыма, с какими-то белорусскими субъектами, она вам уяўляецца как имоверной, неимоверной?
Ну, концептуально в этом нет ничего невозможного, хотя есть два больших препятствия. Одно из них то, что доверие между Западом и Востоком, Россией и западными странами сегодня даже не на том уровне, на котором оно было в конце Майдана, когда они смогли какое-то посредничество свое предоставить. И молдовский кейс, он тоже уникальный, потому что там у каждой из сторон, по сути, была, ну, давайте так скажем, своя партия, да, свои центры влияния, свое воздействие на ситуацию внутри Беларуси. Сегодня есть абсолютно рассинхрон в этом смысле. Есть довольно серьезное влияние России и есть практически никакое влияние Запада. Поэтому Россия просто... Беларуси. Да, в Беларуси. И поэтому Россия абсолютно как бы оценивая реальность, может сказать, о чем мы должны с вами вообще договариваться? Вы вообще кто? Вы вот Брюссель, Вашингтон, какое нам дело до того, что вы считаете? Вы хотите с Тихановской пообщаться? Ну, попейте с ней кофе в Вильнюсе. А мы будем разговаривать с Лукашенко и там с остальными внутри страны. Это первое препятствие. Второе препятствие, мы как-то здесь вокруг все как бы кружимся, это Лукашенко. Ну, а его спросили, да? Может, он не согласен с этим консенсусом внешнеполитическим, и не хочет он никуда уходить. И он просто сядет в бункер и будет отстреливаться. И в этом смысле я хотел бы чуть-чуть вернуть разговор вот в нашу предыдущую такое русло. Диалог невозможен до тех пор, пока одна сторона настолько мощнее другой. И поэтому то, о чем говорит Женя, мне кажется, тоже встречно немножко наивным, потому что когда он говорит о том, что авторитарная политика должна тоже строиться на каком-то таком основе, когда вы понимаете, что с вами зверь, и поэтому пытаете как-то его обволакивать, и вот мы по внешней же политике пришли к консенсусу, разумеется, мы можем прийти к консенсусу и по вопросам охраны окружающей среды, и по вопросам велодорожек в городах, но вопрос власти — это не тот вопрос, по которому с Александром Лукашенко и его оппоненты могут прийти к консенсусу. И поэтому это здесь будет все решаться либо подавлением одной стороны другой, либо каким-то выравниванием их сил через ослабление, видимо, власти. И тогда мы придем к этому диалогу, о котором я говорю. А призывать к диалогу моську и слона, моська, ну, пожалуйста, у вас слона, слон же слон, не гавкай на него, ну, это не диалог, это просто посиди молча, потому что иначе злой дядя просто сдаст страну куда-нибудь подальше. Это не совсем то, что я понимаю под диалогом, и поэтому я повторюсь, наши Женя аргументы находятся в абсолютно разных плоскостях. Это не про один диалог. Евген? Ну, я не бачу, каб гэта ў розных плоскасцях знаходзілася, акрамя таго, што розніца толькі такая, што, па-першае, вось я бачу на мінулым тыдні Артём у некаторых інтэрв'ю як бы казаў ужо пра перамогу рэвалюцыі, што як бы ён не бачыць уже дарогі назад. Так вось розніца толькі ў тым, што цяпер ён раптам гэта пабачыў, гэту розніцу. І цяпер ужо ёсць разуменне, што мы амаль што да самай апошняй уже рысы падышлі, калі і кроў пралілася. І калі мы можам апошнюю гэтай самай беларускай незалежнасці страціць, і таму як бы вось ён пачынае казаць пра нейкія варыянты дыялогу. І розніца толькі ў тым, што я гэта казаў тады, калі можна было без крыві і з найменшымі стратамі да гэтага падысці. Не можна было. Астатнія... Не можна было, Жень, не можна было. Никто не был заинтересован. Так, калі не так а сёння хто зацікаўлены? И сегодня никто. Будут заинтересованы только в случае, если власть будет слаба. Жень, ну вот в практычным плане, калі вы к красавіку это писали, и когда я, раб Божий, так сказать, грешный, вас падтрымаў, Ну, в так, практычным плане, але в практычным плане реализация вашей прапановы означала, что Тихановский не вылучается на выборы, Тихановская не вылучается на выборы, Бабарыка не вылучается на выборы. Гэта мела только, вот ваша прапанова мела только такі сэнс, потому что все остальное, як бы вся та лавина, якая пошла, она была выкликана этими решениями. Это не потому, что гэтые люди, ну, як бы это там организовывали, там, ну, и в малой ступени. Вот их решение гэта спарадзілі, вот этот обвал. И в этом senсе, як бы, ваша прапанова «давайте мы не будем злить звера» означала вот, як бы, задним ликом, что гэтые люди по тым ці іншым как бы, причинах не павінны былі ввогуле нават думать об этом и вылучаться. Так? Не так. Моя прапанова, як я уже сказаў некалькі разоў цяпер і казаў раней, была адрасаваная да элітаў. Кожны чалавек можа вылучацца. І я думаю, што нават калі была іншая рэакцыя вось на тыя прапановы, якія я выказваю, рэакцыя на таго ж Тихановскага Барыка могла быць менавіта такая ж. Але калі ўлада бачыць, што вось нават на нейкі вось такі артыкульчык, які я напісаў,
рэакцыя ну просто абсалютна агрэсіўная і што яе працягваюць толькі яшчэ больш паліваць паўсюль, то яна разумее, што гэта не толькі Бабарыка і Ціхановскі. Яна яшчэ разумее, што перамоўцы на другім баку не існуе, разумееце? І так, ёсць шмат наіўнасці ў тым, што я тады пісаў. Яе абсалютна не менш у тым, што зараз піша Арцём, таму што я яшчэ раз падкрэслю, акрамя таго, што мы страцілі некалькі людзей і хутчэй за ўсё кавалак ужо суверэнітэту, нічога больш не змянілася. Але вось галоўнае у тым, што няма перамоўцы на тым баку, які прызнаваў бы факт таго, што трэба размаўляць, яго як не было, так і няма. Толькі сёння на адны з бакоў сапраўды пабачылі рэальную пагрозу і пачалі думаць, ага, напэўна, вось гэты аўтарытарны чалавек, які з аўтаматам бегае, ён не жартаваў, напэўна, да? Як мне раней казалі, што ну, у яго ж ёсць выбар не страляць, а калі я казаў, што ён будзе страляць, казалі, ну, гэта ты нас тут пужаеш. Так вось убачылі, што не пужа. Але гэты чалавек цяпер ужо, пакуль ён не закатае ў асфальт, у тым ліку і шмат тых, хто не пагаджаўся з ім, хутчэй за ўсё не спыніцца. Вось у чым рэальнасць сітуацыі. Добра. Евген, ну калі б вот неразумныя людзі, якія сярод прысутных таксама тады на вашу эту прапанову сказалі б, все, слухаем, ну, Евгена, не абавязкова канкрэтна, а тыя думкі, якія вы выказалі, і ідзем на дыялог, ідзем, паказалі б зусім іншую рэакцыю. Вы думаеце, што-небудзь іншае было б на выбарах з тымі кандыдатамі, якія, неважна, Ціхановскі ці Бабарыка, вылучыліся б і працістаялі б Лукашэнку? Вы думаеце, рэакцыя станоўчая на ваш артыкул, што ён бы змяніла б стаўленне ўлады да сваіх палітычных апанентаў? Вось я не про тое кажу. Я думаю, што нічога бы не змянила. Вы только что казалі, што рэакцыя была неправільная на ваш артыкул. Правільная рэакцыя вылетавала б Беларусь? Так вось, калі б была іншая рэакцыя, у тым ліку там ад вас і іншых людзей, якія завуць сябе лідарамі меркаванняў, то я думаю, рэакцыя на Бабарыку і Ціхановскую была б абсалютна такая ж. Больш за тое, і рэакцыя народных масаў была б такая, таму што было відавочна яшчэ і пасля асабліва гэтага каранавіруснага крызісу, што мы ідзем вось да такога лабавога сутыкнення. Але у людзей, якія як бы прэтэндуюць на тое, каб быць элітамі з абодвух бакоў, было б прынамсі разуменне, што і на тым баку ёсць хаця б 10-15 чалавек, з якімі можна стэлефанавацца і хаця б пра штосьці пагаварыць. А не так, як вы бачылі сёння запіс аднаго з гэтых арыштаваных, Васкресенскі, здаецца, яго завуць, як, калі ён пад запіс, зразумела, у якіх месцах заклікае там сябраў сваіх там розных апозіцыйных дзеячоў і розных там федутаў і гэтак далей, што вось вы супакойцесь. Але гэта просто магло інакш зусім быць. Я не ведаю, чым бы гэта скончылася. Я ж не прадбачу будучыню і ніхто гэта не ведае. Але прынамсі гэта было невялічкае акенца магчымасцяў, якое было страчана. І сёння просто мы ў значна горшых умовах знаходзімся дзеля таго, каб заклікаць да абсалютна таго ж. Але я таксама і сёння падтрымліваю і заклікі да дыялогу. Просто зразумейце і прыміце у тым ліку частку сваёй віны за тое, што адбылося так. І дзейнічаеце, зыходзячы з гэтага. Ну, вот вы нас весь час обвинувачиваете, а я вам скажу, что ничего иначе не могло быть. Хоть бы все поднялись, все, как вы называете, лидеры меркавання, ухвалили бы ваш артикул, было бы то самое. Покольки 70-60% насельніцтва уже не успрымаюць гэту ўладу, любы человек, хоть домохозяйка, хоть кто, вылучился, гэта было бы то самое лобовое сутыкнение, незалежно от реакции на ваш артикул. Тому такая природа ўлады. Это вы наивны, коли кажете, что реакция на ваш артикул нечто вот нас изменила и подвела до прорвы. Ну, знаете, я хотел бы спросить последнюю ремарку. Я думаю, я вот не поспорил бы с одной только фразой того, что сказал Женя, что, мне кажется, мы сегодня не дальше от диалога, а ближе к диалогу. То есть не обязательно, что мы в него придем, но белорусская власть сегодня слабее, чем она была несколько месяцев назад. И, к сожалению, через это мы придем, если мы придем к тому сценарию, о котором я говорю, скорее всего, это будет через новую кровь, новую эскалацию. Я не абсолютно этому не рад. Но я понимаю, что закон развития таких режимов в том, что для того, чтобы он созрел для диалога, для того, чтобы люди, либо элиты вокруг Лукашенко, либо он сам в каком-то чудесном мире созрели для такого диалога, для этого нужна не хорошая реакция на статьи и не какое-то уважительное отношение на протяжении 26 лет, а слабость. Он должен ослабеть. А произойдет это или нет, я не знаю. Будет ли ценой этому белорусский суверенитет или нет, я не знаю. Но кроме слабости власти, ничего ее другое к диалогу не подтолкнет. Добро. Давайте на этой ноте мы с вами скончим. Мне здаецца, у нас атрымалася хорошая, цікавая размова, хотя и жорсткая. Может быть, в этом ее перавага. Так что дзякуй, Артём, дзякуй, Виталь, дзякуй, Евген.
Всего Всім наилепшего. дякую Дякую так за само. дискусію.